Сёння Тамара Пятроўна заслужаны журналіст, узнагароджана знакам Міністэрства інфармацыі, медалём мінскага гарадскога аддзялення Саюза пісьменнікаў, а летась атрымала прэмію імя Васіля Віткі. Тамара Пятроўна нарадзілася на вуліцы Святаянскай, якая раней называлася завулак Куйбышева. Любімая вуліца і яе жыхары – галоўныя персанажы кнігі «Дзяўчынка з вішнёвага завулка». Свою першую кніжку на беларускай мове «Дзяўчынка з вішнёвага завулка». Гэта аўтабіяграфічная моя кніга, дзе я расказваю і пра сваё дзяцінства, і пра сваю школу, і пра сваіх сяброў. І ўсё гэта такія гісторыі розныя, якія здараюцца з дзецьмі у дзяцінстве. І смешныя, і страшныя, і крыўдныя, і сумныя, як у кожнага з нас. Тамара Пятроўна ў 21 год выйшла замуж за свайго аднакласніка, ваеннага чалавека. Разам яны нарадзілі і выхавалі 2 дачок. Зараз у іх 6 унукаў. І на працягу ўсяго жыцця падтрымліваюць адзін аднаго. І вось ён мне ў 23 гады купіў гэтую друкарскую машынку. Яна каштавала увесь заробак старшага лейтенанта. Гэта была вельмі дарагая друкарская машынка. А ён мне зрабіў такі падарунак, зато я адразу себе адчула журналісткай. Я ж тады яшчэ на журфаку вучылася. Дзверы роднай 3-й гімназіі заўжды адчынены для пісьменніцы. Менавіта тут прайшлі гады яе вучобы. Займальныя гісторыі робяць творчыя сустрэчы з падрастаючым пакаленнем асаблівымі. Тамара Пятроўна адказвае на пытанні дзяцей, апавядае гісторыі, на аснове якіх нарадзіліся сюжэты. Арганізатары выставы «Ганарымся нашымі землякамі», што прысвечаны юбілею пісьменніцы, прынялі рашэнне аб працягу экспозиции. Конечно, хотелось бы особенно пригласить родителей, у которых дети школьники начальной школы, потому что это такая возможность найти для себя книги, благодаря которым они могут как читать детям на белорусском языке, так и дети сами будут знакомиться с нашим родным языком. Азнаёміцца з творчым шляхам Тамары Бунта можна да 9 чэрвеня ў Мінскім абласным краязнаўчым музеі. Таксама стала вядома, што 3 чэрвеня ў рамках Міжнароднага дня абароны дзяцей адбудзецца яшчэ адна творчая сустрэча пісьменніцы з маленькімі чытачамі. Кацярына Абанович, Дмітрыя Пяцёнак, МКТБ.